Здароў! Сёння 25 мая і гэта чарговы дыалог Flying Fellas. Да, час ляціць пиздец. Наступны дыалог ужо будзе улетку. Уже нават вясна скончваецца. Жах і шок. І гэта ўжо атрымоўваецца чацвёртая версія вот этой гульнюшкі. І вот власна дайце паказаць зараз што было зроблена. Я нарэшце скончыў тое, над чым я працаваў мінулы дыалог, што каб у гульца і у ворага вот было аднолькава, што ў нас ёсць калода, у нас ёсць рука, у нас ёсць дыскард, і ворагу таксама. І вось там мы там скончваем ход, скідаем свае карткі, там потым надыходзіць ход ворага, таксама нешта крышачку думаюць, потым таксама скідваюць карткі, і потым мы абое выцягваем новыя. То бок, да, тут такая паслядоўнасць. Гэта спецыяльна такім чынам зроблена, што мы типа скідваем па чарзе, дабіраем абое разам, каб калі ход гульца, то гулец мог падумаць, паглядзець, якія карткі ён хоча, ну типа, што у ворага на руцэ, я хацеў сказаць, каб ён мог бачыць, што ёсць у ворага на руцэ, і значыць, адпаведна, што ён згуляець у свой ход, каб ён вот мог планаваць нейкую стратегію выбудоўваць ад гэтага. Ну тут відавочна не дужа бачна, што там менавіта, відавочна трэба будзе нейкую лепшую прэв'юшку дадаваць, там нармальна павернутую, больш падскеленую, у краму відавочна таксама, ну але гэта ўжо на будучыню. І значыць, што ж, я хацеў сказаць яшчэ наконт таго, што у папярэдняй версіі, у версіі Flying Fellas, якая была ў папярэднім дыалогу, якраз атрымоўваецца вось версія 003, там было вот, ну яшчэ не было рэалізавана гэта поўнасцю, і было ўсё зроблена вельмі кастыльна. І я вырашыў, што я хачу перапісаць вось гэтую, то як вылічваецца там чый зараз ход, там дыскард, пачатак хода, дабор картак і гэта і ўсё. Зрабіць гэта крышку прыгажэй, бо калі я рэалізоўваў гэта першасна, яно было зроблена ўсё вельмі кастыльна і там, так скажем, улоба, абы дамагчыся хоць чагосьці. Я хацеў якраз падзяліцца крышачку рашэннем, якое мяне атрымалася, бо мне здаецца, ён такое даволі цікавае, хоць і відавочна не ідэальнае. Я вырашыў стварыць асобную сутнасць, якую назваў тарн-медіятар, то бок типа нехта, хто адказвае за перадачу хода. І да, гэта унікальная энціці, то бок яна толькі адна будзе, і ўсе будуць спасылацца толькі на гэтую адну. Але ой, зараз секунду. Ну, можна было гэта відавочна рабіць неесвесна, але вот мне захацелася менавіта через энціці это зрабіць, далей пакажу чаму. Ой, блядь, так, сорі, спадзяюсь, не было чувацца, як я пізнануў крышачку мікрафон. І яшчэ вот якраз, да, якраз каб мець магчымасць дадаць, напрыклад, што з любога месца гульні знайсці гэты тарн-медіятар і яму запіхаць на яго, што вот все, перайдзі ў наступны стейт, да, ну, этот крок да нашага хода умоўна, там і у каждага свой вызначаецца, і то бок мы не пазначаем, што там перайдзі ў такі-то канкрэтны, мы просто пазначаем все, гэты крок скончыўся, ідзі ў наступны. Яшчэ ёсць вот такое, што кампанент, который зменіць ход пасля нейкага дилея. Цалкам магчыма, што ён тут тымчасова, бо пакуль што ён выкарыстоўваецца, калі не памыляюся, толькі ў тымчасовых штуках, як, напрыклад, што то бок пакуль яшчэ не імплементаваныя, ну, там дилеі дадаюцца перад пачаткам хода гульца, там невялічкі дилей, там, ну, літаральна 200 мілісекунд можа, там напрыканцы хода гульца, перад тым, як аддаць ворагу ход, таксама там невялічкі дилей. На будучню просто это як запланаванае, як тое, што там могуць быць якія-небудзь абілкі ў картак, кшталту, што на пачатку хода лечыць сябе, там і тімэйтаў, альбо напрыканцы хода, там заўдаець камусьці шкоды, this type of shit. І вось якраз вот гэтыя ўсе крокі, так скажем, яны і існуюць.
у якасці кампанентаў, каб на іх можна было лёгка рэагаваць. Вот, напрыклад, на пачатку хода гульца мы выцягваем карткі і on player start, все правильно. Да, знайсці бы to next не то. Хуятина. Чомусь он мне не выдае тое, што я хацеў. Зараз. Draw фіча, спадзяюсь, найду. Значит. Во, я нешта, да, вот, таму я не выдавала, бо я забыўся, што я вынес асобна. Я чамусьці думаў, што я ў гэтым стаіце і раблю, а ў мяне ж асобны in-draw card стаіць. Всё, вось у гэтым праблема. Ой, значит, калі это сапраўды тут прям асобны стейт, ну і тут вот якраз апісана паслядоўнасць, усе па парадку, чтобы пачынаецца ход гульца, потым мы выцягваем карткі, хаця магчыма лепей будзе наадварот, хаця хуй знае. Можа, неважна. Выцягваем карткі, потым ход гульца, ужо калі ён робіць свае дзеі, потым ход гульца скончваецца, і потым пачынаецца ход ворага, і ён нешта думае, ягоны ход скончваецца. І па кругу. Да, зараз я цяпер падумаў, я цяпер падумаў, што сапраўды, пэўна, будзе лепей вынесці асобна вот такі крок з тым, што окей, пачынаем новае кола, пасля гэтага мы цянем карткі, і пасля гэтага будуць ужо вот эти усялякія абілкі гульца адбывацца. І от потым ужо, да, гулец ходзіць. Так нібыта лагічней. Ну окей, это на будучыню. Пакуль што розніцы ад гэтага няма. Окей. І, уласна, вось, да, напрыклад, што я хацеў паказаць, што я вот такім вот чынам магу фільтравацца і патрапляць у гэтую сістэму толькі калі у мяне вот я знаходжуся ў гэтым стане, у тым, што выцягвання картак. І тады, типа, акторы перавяраюць, ну, акторам гэта я назваў і гульца, і ворага, агульная назва. І, типа, тады яны перавяраюць, ці трэба ім цянуць новыя карткі, ці у іх полная ўжо рука. Гэта сістэма як у балатры, лічы, што, типа, у нас ёсць вот наш фіксаваны размер рукі, там, напрыклад, 5 картак, і мы тады на пачатку хода, калі у нас менш ніж 5 картак, то тады мы цянем з калоды да 5. Але у нас можа быць і больш ніж 5 картак у тэорыі. Я думаю, што я бы дадаў якія-небудзь здольнасці, якія рабілі бы магчымы такі сцэнар, што у нас ставала больш ніж наш ліміт картак на руцэ. І тады бы гэта... Ой, що там? Забыўся. Блядь, сейчас. І тады просто мы не цянем карткі, але не скидываем зайвае. Да, this type of shit. Так. Ну, короче, я спадзяюся, зразумела, хоць нехта зразумее з таго, што я толькі што парасказваў насчёт вот этой turn direction. Так, яшчэ, сапраўды, я пафіксіў ўсё-ткі тут сартаванне картак, там, напрыклад, вось я зараз цягаю картку, і яна, типа, паверх усяго, няма там больш такога, што там нешта не так сартуецца, і цяпер усё вот нормально. Толькі, да, вот я заўважыў, калі пачаў дыалог записываць, што чамусьці вось менавіта на руцэ ворага, менавіта вось гэтая крайняя картка, яна апынаецца пад варожай. Вот это трэба будзе разабрацца яшчэ. Ну і там можна заўважыць, што, напрыклад, цяпер варожыя карткі перакрываюць каунтер грошай і гэтую хуйню. Тут кнопка меню, вот можна клікнуць, і яно выйдзе у галоўнае меню. Да, гэта трэба будзе таксама выправіць, але я хачу крышачку іншым шляхом пайсці тут. Я хачу пераставіць іх у іншае месца. То бок мне нават падабаецца тое, як карткі знаходзяцца паверх UI, ну але відавочна яны не маюць закрываць яго полностью. Таму калі яно падчас анімацыі неяк будзе пералетаць над ім, то это не страшна. А калі, да, вот закрываць як вось там гэта варожая калода робіць, то это ўжо непрыемна. Хуй знае сколько там грошай. Ну таму, да, трэба будзе просто парухаць гэты элемент UI-ныя. І, да, заразом у мяне, прынамсі, будзе нейкі больш лепшы UI, лепшы ў сэнсе
не такі ж самы, як і ў кожнай іншай маёй гульні, што я рабіў, што вот это несчастны слева зверху кнопачка выхаду ў галоўнае меню. Так, і экшн карт. Так, яшчэ вось сапраўды, што зрабіў, напрыклад, калі ты на юніта выкарыстоўваеш якую-небудзь дзею, то вось юніт стае шэрым. І я толькі што зразумеў, што я забыўся імплементаваць, што больш нельга выкарыстоўваць на гэтага юніта. То бок ідэя, што вот якраз каб матываваць гульца нейкі мець баланс між юнітамі і там ідзеямі, вось уводзіцца такая сістэма з тым, што кожны юніт за адзін ход можа адыграць толькі адну дзею. Ну і так напрыканцы хода яно скидываецца, ён зноў стае нармальным, але вот дайце зараз я выцянуць бы мне, напрыклад, два мячы, там я юзаю, ну тут без разницы на ліда, не на ліда, і вось, да, у гэтай сітуацыі оно мала бы ўжо не заюзацца, то бок мала бы не дазволіць завязаць яшчэ одну атаку на гэтага юніта, але я забыўся, я зрабіў только візуал, функцыянальна забыўся зрабіць, і толькі што гэта зразумеў, ну на наступны дыалог тады пафікшу. А так вось яны фарбуюцца, скидываюцца, усё супер. І так у мяне яшчэ я пазнаходзіў всякія багі, у тым ліку тыя, што былі ў папярэднім дыалоге паказаныя, і я іх фіксіў. Таму да, у меня тут на папярэднім тыдні было больш стварэння фіч, на гэтым тыдні больш поліша такога некага мінімальнага фіч. То бок відавочна я не збіраюся тут прям полішыць, бо гэта зноў жа прататып. Да, я тут яшчэ не памятаю, што менавіта было на папярэднім дыалоге ўжо бачна, што дакладна я дадаў вот эту лейблачку з размерам таскі, просто каб ацэньваць, і каб, напрыклад, калі я так вот пачуваюся playful, што я мог бы якой-небудзь маленечкую таску зрабіць зараз хуценька, але я вялікую там не хачу пачынаць ці кшталту. І апрача гэтага, да, яшчэ і ітэрацыі. Вот сапраўды я там неяк прыдумаў сабе пару ітэрацый. Ой, блядь, ну это не трэба было рабіць, што типа, так, зараз дайце, вось прататып, нешта ўжо, ну, вот, стадыя, ну тут можете прачытаць, калі будзе бачна і калі цікава, на маім вельмі паламаным ангельскім, што я тут панапісваў. Ну, прататып, зноў жа, я хачу чыста запраграмаваць усю логіку, што мае быць у гульні, то бок сабраць каркас, на які я потым змагу нанезваць мяса. Вот, каб была функцыянальная гульня, але з вельмі умоўным балансам. Потым на гэтым ужо этапе все нанізваць уласных само мяса, да, і вот у гэтым менавітым месцы думаць якраз вот наконт гэтых усіх геймдызайнерскіх ідэй, типа што бы зрабіць, як бы дадаць, як бы вот это забалансіць. Ну там відавочна не на ўзроўні там, што па некалькі дзён думаць над адной лічбай, але на ўзроўні, каб асноўныя кор-механікі ўжо, як вот менавіта яны маюць працаваць, і каб гэта ўжо было неяк мінімальна цікава гуляць. Ну, а потым ужо так я хацеў бы пашукаць парачку чувакоў, якія спагадзяцца вось пакатаць гэтую гульню і там ітаратыўна плейтэсціць яе. Типа даць ім пагуляць, сабраць нейкія водгукі, на базе гэтага нешта пафурычыць, і потым наступная ітэрацыя зноў плейтэстер гуляюць, водгукі і гэтак далей. І да, тут магчыма прапушчаны яшчэ нейкія крокі, але да публічнай дэмка ўсё-такі, пэўна, будзе далей. Нават ніж проста плейтэсты, хаця паглядзім. Я думаю, што why not, то бок сабраць от мінімальныя нейкі набор фіч, якія заполішыць. Ну, ладно, гэта ўжо вельмі далёкая будучыня. Там некалькі месяцаў дакладна яшчэ да гэтага. Ну, мне быў тут прататып, нават цікава. Ну, відавочна, вельмі залежыць усё ад таго, наколькі хутка
Я наколькі шмат я часу буду прыдзяляць усяму гэтаму, наколькі хутка яно будзе ісці, там ці не атрымаецца, што я там дзесьці ўстряну жорстка. This type of shit. Так, потому что было зроблена тут усё, ну тут наступнае, да, што я збіраюсь рабіць. Так, трэба будзе пафіксіць тыя парачку багаў, якія я заўважыў вось толькі што, і я вот займаюся AI, да, калі што, відавочна не не нейрасетка. Тут маецца на ўвазе. Просто як дэфолтны гульнявы вельмі такі умоўны варожы нейкі інтэлект паводзінчаскі і просто зрабіць, каб вораг раскідываў карткі, пакуль ён можа, а калі не можа, скончыў ход. Всё, каб вот, типа, хоць нешта адбывалася. І да, яшчэ крышачку змены хачу дадаць з тым, што ўсё-такі будуць не проста ворагі, а таксама будзе варожы лід. Да, бо вот літаральна сёння да гэтай ідэі прыйшоў, што все-таки гэта будзе лепей, гэта будзе больш неяк персаніфікавана, там плюс можна будзе нейкія абілкі ім дадаваць, што разнастаіць геймплей, а не проста нейкія гаврыкі рандомныя. І вельмі магчыма, што яшчэ все-таки 99 можа адсоткаў верагоднасць, што гульнявое поле таксама збольшыцца, бо 3 на раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3 на 7, ну неяк дужа мала. Там, да, лееринг, UI подправить, якраз вот эти штуки, што закрываюць. І вот ужо скончванне ўзроўня, то бок прахадзімасць. Там вот это будзе вельмі вялікая фіча, відавочна. Типа, зрабіць так, каб вось мы забілі ворага, што значыць усё трэба сабраць з поля, раскідаць па сваім месцам, типа, што мае быць знішчана, то знішчыць, што нашае там то забраць назад, усё ачысціць, выдаліць, да, ну і пазнішчаць усе там зайвыя кампаненты, да, аб'екты, вот там як варожыя карткі, напрыклад. І гэтае самае ой, забыўся, што хацеў увогуле сказаць. Карацей, ну да, і типа і пасля гэтага, каб потым яшчэ і стварылася новае ўсё з новым ворагам, і там наша вот калода зноў перамяшалася, лід зноў па цэнтры заспаўніўся, і гэтак далей. Ну і да, візуальныя імпрувменты. Карацей, пэўна, мне больш тут няма ўжо чаго расказаць, нават калі б я дужа хацеў. Таму, ой, ББ.